Сэрца мы Тваё слаўляем, хай жа гэты скарб каштоўны ў нашых сэрцах зберагаем. За любоў Тваю прыносім тое ўсё, што сёння маем. Сэрца Бога шчыра просім, хай жа нас не пакідае. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. У любові вечнай Бог палюбіў нас, Сына Свайго Адзінароднага паслаў, як ахвяру ўміласціўлення за грахі нашы, і не толькі за нашы, але таксама за грахі ўсяго свету. Гэтую святую Імшу ахвярую ва ўсіх інтэнцыях, якія былі прачытаныя, давяраючы іх Божай міласэрнасці. Каб годна удзельнічаць у гэтай святой Імшы, перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Божа бязмежна міласэрны і бясконца добры, павяліч ласкава веру прысвечанага Табе народа, каб усе людзі заўсёды ўсведамлялі, якой любоўю яны былі створаныя, якой крывёю адкупленыя і якім духам адроджаныя. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі «Мудрасці Сіраха». Усхвалім слаўных мужоў і айцоў нашага роду. Ёсць тыя, памяць пра каго не засталася. Яны загінулі, нібыта іх не існавала. Яны былі, але нібыта іх не было, і дзяцей іхніх пасля іх. Але мужы міласэрнасці — гэта тыя, чыя справядлівасць не была забыта. Яна засталася ў іхнім патомстве, а добрая спадчына — іхнія нашчадкі. Іхняе патомства трымаецца запавету, і дзякуючы ім іхнія дзеці. Патомства іх будзе трываць навекі, а слава іх ніколі не знікне. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Спявайце Пану, бо народ свой любіць. Спявайце Пану, бо народ свой любіць. Спявайце Пану новую песню, хвала Яму на сходзе святых. Няхай радуецца Ізраіль тым, хто яго стварыў. Сыны Сыёну няхай цешацца у сваім Валадары. Спявайце Пану, бо народ свой любіць. Няхай праславяць імя Ягонае ў танцы, няхай зайграюць Яму на бубне і гарфе, бо Пан любіць свой народ, пакорных карануе збаўленнем. Спявайце Пану, бо народ свой любіць. Няхай усклікаюць святыя ў славе, няхай радуюцца на ложах сваіх, пахвалы Богу на іх вуснах, гэтая хвала для ўсіх ягоных святых. Спявайце Пану, бо народ свой любіць. Алелюя, алелюя, алелюя. Алелюя, алелюя, алелюя. Я вас выбраў са свету, каб вы ішлі і прыносілі плён, і каб плён ваш трываў. Алелюя, алелюя, алелюя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Марка. Хвала Табе. Калі натоўп усклікаў да Езуса, Ён увайшоў у Ерусалім, у святыню, агледзеў усё і адышоў з 12 у Бэтанію, таму што было ўжо позна. Назаўтра, калі яны выйшлі з Бэтаніі, ён згаладаў. Убачыўшы здалёк смакоўніцу, пакрытую лісцем, падышоў, спадзеючыся знайсці што-небудзь на ёй. Але падышоўшы да яе, не знайшоў нічога, апроч лісця, бо яшчэ не настала пара на смоквы. Тады Езус сказаў ёй: «Няхай ніхто ніколі не есць з цябе плоду». І ягоныя вучні чулі гэта. Калі прыйшлі ў Ерусалім, Езус увайшоў у святыню і пачаў выганяць тых, хто гандляваў і купляў у святыні. Ён папераварочваў сталы мянялаў і лаўкі гандляроў галубамі і не дазваляў нікому праносіць праз святыню хоць нейкую прыладу. Потым вучыў іх, кажучы: «Хіба не напісана: „Дом мой назавецца домам малітвы для ўсіх народаў“, а вы зрабілі яго пячорай злачынцаў». Пачулі гэта кніжнікі і першасвятары і шукалі магчымасці, як бы загубіць яго, бо яны баяліся яго, таму што ўвесь народ дзівіўся вучэнню ягонаму. Калі настаў вечар, яны выходзілі з горада, а калі раніцай вярталіся, убачылі, што смакоўніца высахла аж да кораня. Тады Пётр успомніў і сказаў яму: «Настаўнік, паглядзі, смакоўніца, якую ты пракляў, высахла». Езус сказаў яму ў адказ: «Майце веру ў Бога. Сапраўды кажу вам, калі хто скажа гары: „Падыміся і кінься ў мора“, і не засумняваецца ў сэрцы сваім, але паверыць, што збудзецца сказанае, то будзе яму. Таму кажу вам, верце, што атрымаеце ўсё, чаго просіце ў малітве, і станецца вам. І калі стаіце на малітве, даруйце, калі што маеце супраць каго, каб і Айцец ваш, які ў нябёсах, дараваў вам правіны вашыя». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сядайце. Евангелле сёння вельмі такая моцная, вельмі павучаючая, але самае найважнейшае, слухаючы яе, мы павінны зразумець вельмі важныя справы. Добра, што сёння Езус так вельмі прыгожа ўсё падсумаваў словамі: «Майце веру ў Бога». Бо вера – гэта першае і асноўнае, што павінна быць у нашым жыцці. Вера незахвейная, якая павінна трываць і якая павінна нас трымаць разам з Богам і трымаць у гэтым свеце. Езус сёння вучыць нас шматлікім справам. Перадусім вучыць нас малітве. І тут вельмі важнае слова, якое выкарыстана ў адносіне да малітве, што малітва самая найлепшая, перадусім, калі да яе прыступляю з чыстым сумленнем. Калі хтосьці папросту, калі я не маю да кагосьці якіхсьці спраў і ніхто не гневаецца на мяне. Папросту прыступаю з чыстым сумленнем, што нікому не зрабіў крыўду, але калі і зрабіў, то перапрасіў за гэта. Поэтому гэта вельмі важны пункт. Адразу прыступаючы да малітвы, перапрасіць Пана Бога і бліжніх за ўсё тое, што зрабіў. І поэтому святая імша распачынаецца з акту пакуты, калі мы гаворым: «Спавядаюся Богу Усемагутнаму», бо найважнейшае, каб сапраўды з чыстым сумленнем скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Другую рэч, якой нас вучыць сёння Езус Хрыстус, гэта перадусім шацунку для месца святога. Езус вучыць гэтага шацунку для святыні і гаворыць, каб ніколі мы з яе не рабілі пячорай злачынцаў. Але гэтыя словы перадусім таксама датычаць нашай святыні, святыні, якой з'яўляемся кожны з нас. І перадусім трэба паглядзець на сваё жыццё. Чаго больш у нашай святыні? Гэтага крыку, гэтага гандлю, папросту гэтых рэчаў, якія ёсць у свеце. А можа, больш прысутнасці Божай? Трэба задаць гэта сабе пытанне. Кім я папросту з'яўляюся і што нашу ў сабе? Прысутнасць Божую ці прысутнасць гэтага свету? І трэцяя рэч, якую нясе сёння Евангелле, гэта ёсць пакора. І гэтую пакору найбольш паказвае прыклад гэтай смакоўніцы. Смакоўніца, якая расла і напісана пра якую было шмат лісцяў, значыць, была прыгожая, але Езус, прыйшоўшы да яе, не ўбачыў ніякага плоду. Хоць і напісана, хоць і не была пара на гэты плод. Але Езус Хрыстус гэтае пытанне задае кожнаму з нас. Бо ніколі няма такой асаблівай пары на тое, каб прыносіць з нашага жыцця якісьці плод, плён. Але гэта павінна быць кожны момант нашага жыцця. Кожная хвіліна павінна несці радасць, павінна несці супакой, павінна несці любоў іншым. І поэтому Езус, пытаючы сёння кожнага з нас, і папросту кажа: «А ці ты маеш гэты асаблівы плён са свайго жыцця?» І поэтому няхай гэтая вельмі простая Евангелія, якая, выдаецца, вымагае ад нас шмат, але няхай наша жыццё будзе поўнае веры, поўнае малітвы, поўнае Божай прысутнасці і поўнае пакоя. Пане Божа, придержки. З удзячнасцю Хрысту за цуды, якія ўчыніў у нашым жыцці, узнясём праз Яго пасрэдніцтва да Бога Айца нашыя супольныя просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб у змаганні са злымі сіламі заўсёды кіраваўся духам Хрыстовай любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за наш народ, каб скіраваў усе свае сілы на змаганне з грахом і дрэннымі звычкамі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за жанчын, якія хочуць забіць пачатак у іх жыццём, каб задумаліся над тым, што збіраюцца ўчыніць, і з дапамогай Бога, родных і сяброў адмовіліся ад гэтага кроку. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, у якіх адпраўляецца святая Імша, даручаючы ўсе гэтыя просьбы Божай міласэрнасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы імкнуліся быць вольнымі ад граху на працягу ўсяго нашага жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, Ты бачыш, якія мы слабыя, выслухай нашыя малітвы, якія мы да Цябе ўзнеслі, і адары нас сваёй міласэрнасцю праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Наш Пан нябесны з намі жыве, Ён сумным надзею і радасць дае, пакорна сыходзіць да нас на алтар, каб стаць нам пажывай, дае сябе ў дар. Наш Пан добры пастыр, прытулак слабым, дае міласціва у сэрцы сваім, любоўю святою лагодзіць наш боль. І сум разганяе надзеі святой. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Добры Божа, прымі ласкава гэтыя ахвярныя дары і перамяні іх у сакрамэнт нашага адкуплення, каб з верай, успамінаючы смерць і ўваскрасенне Твайго Сына, мы дасягнулі жыцця вечнага праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча усемагутны, вечны Божа. Ты ў любові Тваёй стварыў чалавека, а калі ён заслужыў справядлівае асуджэнне, Ты адкупіў яго ў сваёй міласэрнасці праз Хрыста Пана нашага. Праз яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля. Поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас Целам і Крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету і дазволіў убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным. У еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Арханёлам Міхалам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад грахоў і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой. Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Яго. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Заспяваем усе, дзякуем Табе, о Пане, бо і ў шчасці, і ў нуждзе Ты заўсёды разам з намі. Богу заспявайма ўсе, спеў падзякі, радасці спеў. Богу заспявайма ўсе, спеў падзякі, радасці спеў. У бясконцай дабрыні Ты збаўленне нам прызначыў, свайго Сына з вышыні, даў нам і грахі прабачыў. Богу заспявайма ўсе, спеў падзякі, радасці спеў. Богу заспявайма ўсе, спеў падзякі, радасці спеў. Каб жылі мы, як браты, у любові беззаганнай, жыватворчы Дух Святы, Суцяшальнік нам пасланы. Богу заспявайма ўсе, спеў падзякі, радасці спеў. Богу заспявайма ўсе, спеў падзякі, радасці спеў. Молімся. Міласэрны Божа, Ты ўмацаваў нас Целам і Крывёй Твайго Сына. Дай нам з верай чэрпаць з крыніцаў міласэрнасці, каб мы былі больш міласэрнымі да нашых бліжніх. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю. Супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а Ты, Князю войска нябеснага, магутнасцю Божай скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Будзь заўсёды. Усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт. Пан Езу, укрыты ў Найсвяцейшым Сакраменце, Тваёй міласэрнасці прыносім наша жыццё, нашы інтэнцыі, нашы просьбы. Просім, міласэрны Божа, няхай ва ўсім споўніцца Твая святая воля. Кірье элейсон, Хрысце элейсон, Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа, змілуйся над намі. Духу Святы Божа, змілуйся над намі. Святая Тройца, Адзіны Божа, змілуйся над намі. Святая Марыя, маліся за нас. Святая Багародзіца, маліся за нас. Святая Панна над паннамі, маліся за нас. Маці Хрыстова, маліся за нас. Маці Касцёла, маліся за нас. Маці міласэрнасці, маліся за нас. Маці ласкі Божай, маліся за нас. Маці надзеі, маліся за нас. Маці Прачыстая, маліся за нас. Маці Беззаганная, маліся за нас. Маці Непарочная, маліся за нас. Маці Нявінная, маліся за нас. Маці Наймілейшая, маліся за нас. Маці Найцудоўнейшая, маліся за нас. Маці добрай рады, маліся за нас. Маці Стварыцеля, маліся за нас. Маці Збавіцеля, Маліся за нас. Анна наймудрэйшая, маліся за нас. Анна хвалы годная, маліся за нас. Анна праслаўлёная, маліся за нас. Панна магутная, маліся за нас. Панна ласкавая, маліся за нас. Панна верная, маліся за нас. Люстра справядлівасці, маліся за нас. Старыца мудрасці, маліся за нас. Прычына нашай радасці, маліся за нас. Святыня духоўная, маліся за нас. Святыня хвалебная, маліся за нас. Святыня слаўная пабожнасці, маліся за нас. Ружа містычная, маліся за нас. Вежа Давідава, маліся за нас. Вежа з косці слановай, маліся за нас. Залаты доме, маліся за нас. Каўчэг запавету, маліся за нас. Брама нябесная, маліся за нас. Зорка ранішняя, маліся за нас. Аздараўленне хворых, маліся за нас. Прытулак грэшных, маліся за нас. Палёгка мігрантаў, маліся за нас. Суцяшальніца засмучаных, маліся за нас. Успамога хрысціянаў, маліся за нас. Каралева анёлаў, маліся за нас. Каралева патрыярхаў, маліся за нас. Каралева прарокаў, маліся за нас. Каралева апосталаў, маліся за нас. Каралева мучанікаў, маліся за нас. Каралева веравызнаўцаў, маліся за нас. Каралева паннаў, маліся за нас. Каралева ўсіх святых, маліся за нас. Каралева без граху першароднага зачатая, маліся за нас. Каралева ў неба ўзятая, маліся за нас. Каралева ружанца святога, маліся за нас. Каралева сем'яў, маліся за нас. Каралева супакою, маліся за нас. Каралева Беларусі, маліся за нас. Баранку Божы, Бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане, даруй нам, Пане, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане, выслухай нас, Пане, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, змілуйся над намі. Маліся за нас, святая Багародзіца, каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся, просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела і праслаўляць заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі, май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай малітвамі нашымі, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, бо Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Памятай, Найсвяцейшая Панна Марыя, што ніколі не старалася, каб пакінула таго, хто да цябе ўцякае, цябе на дапамогу кліча, тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёны да цябе, о Панна над паннамі і Маці наша, імкнуся. Да цябе прыходжу, перад табою грэшным плачучы стаю. О Маці Слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Амэн. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны і заразы барані нас, Божа. Ад раптоўнай і неспадзяванай смерці сцеражы нас, Божа. Мы, грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Таямніцу сакрамэнта усхваляйма шчыра ўсе, траціць моц, здароўе, права, бо чорнобы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму ў Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Пане Божа, мы з верай вызнаём, што Езус Хрыстус, які нарадзіўся дзеля нас з Дзевы Марыі і быў замучаны на крыжы, прысутнічае ў найсвяцейшым сакраменце. Дазволь нам чэрпаць з гэтай Божай крыніцы плады вечнага збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Слаўлю Пана. Кожным моманце, у хлебе наш жывы, у сакраменце. Слаўлю Пана, кожным моманце, у хлебе наш жывы, у сакраменце. Слаўлю Пана, кожным моманце, у хлебе наш жывы, у сакраменце. У хлебе наш жывы, у сакраменце. Марыя, Прыгожа Панна, Маці Збаўцы і наша Маці, Ты нам дапамажы.